12 гадоў, як мы стварылі гэты музей. І каб мы яго тады не стварылі, дык я не знаю, ужо зараз, у цяперашні час, мы б гэтых экспанатаў не сабралі б. Ужо зараз кожны ладзіць музей свой на сваім падворку, а ўсе экспанаты, якіх у мяне больш за 1000 экспанатаў, то самі ведаеце, яны падораныя проста так, без усялякіх грошай. Это называлась галька. Это одевалася, вот наверх уже якая сукеночка там, тут спадница, а яна павінна была выглядаць из-под спадницы. И павінны хлопцы былі бачыць вось гэтыя кружевцы, што гэта дзяўчына, ну, майстрыха. Тады глядзелі ж не каб прыгожая само сабой, але яшчэ каб майстрыха была добрая, бо калі яна не ўмее ні шыць, ні праць, ні ткаць, дык ніхто замуж не возьме. Вось ёсць у нас чырвоненькая такая, вось, і некі фіолетов. Вось такія папяречачкі нашы так складваліся, вось у скрыню захоўваліся, кожны раз іх. Царандырак, он танчэйшенькая, у ёй ужо полосачкі ідуць вертыкальна, яна сама на вас складаецца, бачыце? Это для маладой было убранне. Калі у холод яна замуж ішла, дык вось яна. Это было мужская, напэўна, а это жаночая, белейшенькая. Вось з карманамі такімі вышытымі. Вось яны ў кліночак шытыя, бачыце, кліночкі ўстаўленыя, кусочак ззаді. Я оформіла ў гэтую рамачку, каб яны засталіся, бо гэта узоры нашай мясцовасці. И вот як ранее, это ж балхва называлась, вот эта червоная нитка называлась балхва. В Розе шили были специальные майстры, якія шили гэты абутак. И калі гэтыя ішлі ў царкву, дык гэтыя ботики на шнурочку висели ось так, а ішлі з босымі ногами, босиком, а там ганучкаю ноги протерли, а болі гэтыя румыночки отстояли службу ў царкве, вышли и знов на шнурочок, и знов на плечо, и сами пошли пешком. Бо свої ноги не шкода. А ось абавут так зносиш, да і другі не купиш. І каб абутак захоўваўся чыстым і сухім, адзявалі вось гэтыя такія галошыкі, снегарцы, і яшчэ такія ботикамі. І таксама тут выемка. Туды калодачку альбо ганучкі запіхалі, а яшчэ з бульбы рабілі туды пробкі. Бо бульба, гаварыць, па назе стоптвалася, і яна не муляла нічога, і можна было хадзіць. Я памятаю, дык ганучнік чамусьці. У месяц раз, можа, ехаў. І ён ехаў па сялу, па вёсцы і крычаў: «Гошкі, гошкі!» Ну і люд уже выходзіў і глядзеў і браў усё, што яму патрэбна. З вузенькім горлышкам, дык гэта ж посуд такі, як тэрмос. Соломы и лозы для зерня, для муки, гарчики, бачите, какие называю, вот это гарчики. Им больше за 100 годов, бо у меня тут соседка была, баба Павлина, так и она казала, что ну до войны еще может кто-то и робил этот посуд, але же это уже после войны никто уже ничего даже нават и близко. Но он такой моцный, он сюда налей воды, и она никуда не притечет.
А это рыболовные, это вентер, а это верша. Ну, яны чым-то падобныя, касячок рыбы плыве, заплывае ў гэтую адтуліну, вось, і там уже нейкая часть выплыве, але ж і застанецца. А вось варенька, сумка пастушка, бачите, якая вот. Кора липы. Да, яна заготавливалась вот такими восьмерочками. Верч полося. Есть у белорусской мове такий выраз. Верч полося. Гэты шнурочек каб зрабіць, дык гэты верч полося трэба положить у чугун, налить водой, попарить у печи, и калі ты вымаешь, и тады скручваюць. Завязки, дык яны доўгія, яны каля 3 метров. На гэтых полях были дома раскиданные, и там жил Войт. Вось. Ну и вось, як ён тут жил, вот это местечко назвали Войт. Войтяшины, вот так и пошло. Я памятаю, калі я утюжила таким утюгом яшчэ. При мне вось з'явіліся уже электрычныя утюги, а вось таким я марила аб таким утюгом. Вось такой утюжок. Дык гэты перед полымем, перед огнем награвали и ставили, тоже прасавали таким чынам. Яшчэ бацька казаў, што закрывалі такім чынам і коней, калі іх спутвалі і закрывалі. А гавару, чаму? А таму, што цыгане ездзілі, дык яны кралі коней. А склют, поглядзіце, якая сякера вялікая. І наймалі ўжо гэта чалавека, ён дапамагаў табе вось цісаць гэтыя бровны, вось, і строіцца. А тады уже ты яму адпрацуеш, альбо жыта пажнеш, альбо косіш. А вот это рызак, это вот выдалбливать такие вот ночевочки. Рушеловка, бачите, якая з одной дарамніны зробленая на трымышкі. Гильотина целая. Петелька гэтая, да, яна прасоўваецца сюды. Вось. А мышка лезе сюды за гэтую прыманкаю і хоп, і баролись таким чынам з мышамі. Бо столькі ж хімікатаў не было, як зараз у нас. По 7, по 8 дзяцей. А бялізны ж много. Адних сорочок трэба 7 памыць, а яшчэ штаніна, а яшчэ і якая, ну, розныя ж світкі, ўсё на свеце трэба мыць. Дык для жанчыны пастірае, кажу, і рукі. А так намачыў, гэтым прачом адбіў, ды ўжо лягчэй. Гразюка баіцца, адскоквае, да ўсё, вось тебе і чыстая. Гэта шчотка часаць лён, каб ён быў больш чысты і получалась тоненькая нітачка. А яшчэ жанчыны расчэсвалі валасы. А мыць валасы ж так часта, як мы сёння з вамі, дык не было ж магчымасці. Моей мамы былі доўгія валасы. Мама садзілася вечарам на лавку, брала гэтую шчотку і расчэсвала свае валасы. Яна вычэсвала усякія пыліначкі, сарыначкі, потым заплятала касу, закручвала вакруг галавы і ўжо была з прычоскай. Фотаздымкі, таму што па іх мы можам зараз паглядзець, як раней адзяваліся, чым займаліся. Прыйшоў у любую хату і паглядзеў, і ты бачыш увесь род. Калі ты кладзешся і як у пуховую пярыну правальваешся ў гэтае сена, а на ранку прасыпаешся.
і па хаце ідзе водар вось гэтага сена, чысціня ад накрахмаленых гэтых занавесачак, рушнікоў, і гэта чысціня, бялюткасць, гэта нейкая настрой свята, вялікі, душэвны такі, які захаваўся на ўсё жыццё. Нават не магла поверыць, што ў нас такія адзыўчывыя людзі. Яны з задавальненнем пачалі мне дапамагаць. На тачанках гэтых везлі по 15, по 20 экспонатаў сюды, на конях, на машинах. Звозілі все. Рушнікі астаюцца там, или вопратка якая. Дык яны звоняць і дораць зусім без усялякай платы, без нічога. Я ім вельмі удзячна за гэта.